Увесь год індустрыя задавала сабе адное пытанне: у каго хопіць смеласці выйсці ў адзін месяц з Grand Theft Auto 6. Восеньскі каляндар стаяў дзіўна пусты, і ўсе чакалі, дзе ж прызямляцца такія цяжкавагавікі кшталту Marvel's Wolverine і Control Resonant. Пасля аўторкавай прэзентацыі State of Play пра гульні на PlayStation адказ нарэшце ёсць, і ён просты – ніхто. Лістапад застаецца цалкам за GTA 6, а ўвесь астатні восеньскі звярынец вырашыў збіцца ў адную шчыльную, тлустую маслабойку. У верасень. І куча выйшла знатная. Лічыце самі. Blood of the Dawnwalker адкрывае сезон 3 верасня. 15-го Sony паставіла Marvel's Wolverine. А далей пачынаецца сапраўдны затор. 24 верасня ў адзін дзень выходзяць і Control Resonant, і Silent Hill Townfall. А літаральна наступнага дня, 25-го, Animusha Way of the Sword. 3 даволі чаканыя гульні года ў прамежку ўдвое сутак. Ace Combat 8 Wings of Thief ледзь увярнуўся з датай 2 кастрычніка, хоць уладальнікі Deluxe атрымаюць яго ўжо 28 верасня, так што лічым яго таксама верасненскім. І гэта яшчэ не ўсё. Dune Awakening прыходзіць на PlayStation 5 22 верасня. Trails in the Sky, другая частка, і Warhammer 40 000 Dawn of War 4 абодва 17-го. І самае смешнае, гэта толькі адная прэзентацыя на пачатку тыдня. Вечарам 5 чэрвеня стартуе Summer Game Fest, і ён амаль напэўна даб'е восеньскі каляндар да канца. Так што, калі вам здавалася, што верасень ужо перагружаны, да нядзелі ён хутчэй за ўсё ператворыцца ў грандыёзную аварыю на 200 машын у адну паласу. Адны выдаўцы відавочна не выжывуць у гэтай мітусні, не вытрымаюць такога жорсткага псіхалагічнага ціску і перанясуць свае гульні куды падалей. А пакуль яны гуляюць у музычныя крэслы, давайце пачнём з таго, хто месца сабе ўжо забраніраваў цвёрда. 2 галоўных анонсаў са State of Play. Sony напрыканцы прэзентацыі показала 20 хвілін новай God of War, і за гэтыя 20 хвілін паспела і ўразіць, і ўзарваць інтэрнэт. Гульня называецца God of War Lao Fei, і галоўная навіна тут у самой назве. Кратаса ў ёй няма. У цэнтры Фэй, яна ж Lao Fei справядлівая, жонка Кратаса і маці Атрэя. Тая самая, для якой выкавалі сякеру Левіафан, якой карыстаўся Кратас. Тая, што змагалася з Торам і дала Кратасу мянушку Бурчун. Цяпер яна сама становіцца гераіняй. Студыя Санта-Моніка адразу растлумачыла, гэта не прыквел, як многія лічылі згодна з чуткамі. Гісторыя пачынаецца з таго самага моманту, калі на пачатку God of War 2018 года цела Фэй спальваюць на пахавальным вогнішчы. Адтуль яна трапляе ў Everyone, замагільны свет багоў, і гэта не светлы рай, гэта кашмар з кветкамі-забойцамі, скелетамі ў масках, клеткамі для жывых істот і вогнішчамі з трупаў. Everyone – гэта месца, адкуль нараджаецца і куды вяртаецца ўся магія, свет вышэйшы за Грэцыю і Скандынавію, разам узятыя. Фэй высвятляе, што ўсе планы, якія яна пабудавала, каб абараніць Кратаса і Атрэя, цяпер пад пагрозай. Магічны баланс свету Everyone парушаны, і праз гэта выбрацца адтуль яшчэ цяжэй, чым туды патрапіць. Каб вярнуцца дадому, Фэй давядзецца разгадаць таямніцу самой прыроды Everyone і па дарозе перамагчы багоў, якія грызуцца за ўладу. Крэатыўны кіраўнік студыі Коры Барлах асобна падкрэслівае, гэта не прыквел і не спін-офф, а частка адной вялікай гісторыі і працяг таго таймлайна, які ідзе паралельна падзеям папярэдніх 2 гульняў. Каб было зразумела, з кім давядзецца біцца, распрацоўшчыкі выставілі насустрач Фэй 2 багоў вайны з іншых міфалогій: егіпецкую Сехмет, багіню чумы і помсты, і мангольскага Бэхце, чырвонага волата, чыё імя паходзіць ад слова панцыр. Кратос тут не зорка, але ягоны голас і відзенні Фэй чуе, бо паводле храналогіі яна толькі што з ім развіталася. Самая цікавая і самая спрэчная – кампанія Фэй. Свой меч яна знаходзіць усаджаным у касмічнага выгляду куб на імя Фрэнк, якога агучвае Джек Квейт з пацаноў.
Да мяча прыкладаецца яшчэ і зачараваная стужка-ахоўніца Ру. І вось тут гульцоў падзяліла напапалам. Палова кажа, што гумар і балбатня кубіка ператварылі суровую God of War у марвелаўскі фільм. Арыгінальны стваральнік самай першай God of War 2005 года Дэвід Джафі увогуле не стрымліваўся, назваў паказ нудным і бяздарным, параўнаў з правальнай Forspoken і заявіў проста: гэта не God of War, гэта гаўно. Ну, ад чалавека, які з серыі не працаваў 19 гадоў, а апошні раз у працы над якой-небудзь гульнёй удзельнічаў 10 гадоў таму, гэта чакаема. Ён ад самага перазапуску нічога іншага пра працу Коры Барлага і не кажа. А другая, на жаль, большая хваля крытыкі, папраўдзе больш нагадвае банальны сексізм у духу God of War. Бо галоўная гераіня – жанчына, да яшчэ і непрыгожая. Відавочна, што гэтую хвалю разганяюць у соцсетках тыя людзі, хто альбо не бачыў жанчын, альбо не гуляў, альбо гуляў дупай у апошнія 2 God of War. Таму што Фэй там надаецца шмат увагі. Мы ўжо шмат ведаем пра яе ваярскую постаць і ейныя геройскія справы, а таму нечаканасцю, прынамсі для мяне, гэты анонс не стаў. Я б на месцы студыі не нерваваўся, бо за апошнія гады менавіта Санта-Моніка ператварыла Кратаса з тупой машыны для забойстваў у адну з самых моцных гісторый пра бацькоўства ў гульнях. Калі хто і мае права рызыкнуць і расказаць пра жанчыну, якая стаіць за ўсёй гэтай сагай, дык гэта яны. А Куб мне, дарэчы, ўжо падабаецца. Ён мне нагадвае халадзец. А халадзец я люблю. А цяпер тое, дзеля чаго фанаты не спяць па начах. Чуткі-уцечкі. Найгучнейшая, якую ўжо лічаць амаль пацверджанай, акрамя Фэй, у гульні можна будзе пагуляць за другога персанажа, і гэта Тыр, скандынаўскі бог вайны. Прыкладна так, як за Атрэя у Рагнарёк, асобнымі сегментамі. Той самы зліў дадае, што акрамя егіпецкай і мангольскай міфалогій нас чакаюць маянская, японская і кітайская. Для свету ўсіх багоў гучыць цалкам лагічна, хацелася б, канешне, пабачыць якога перуна са славянскай міфалогіі, але шансаў на гэта мала, бо наша міфалогія на захадзе малавядомая. Самая смелая фанацкая тэорыя ўвогуле звязвае ўсё паказанае з артураўскім цыклам. Маўляў, Куб Фрэнк – гэта частка той самай возернай магіі, што дала свету Эскалібур, а ў фінале Фэй ператворыцца ў Морган Ле Фэй, фею Маргану, з тых самых легендаў пра караля Артура. Гэта ўжо чыстая спекуляцыя, але, прызнайцеся, гучыць прыгожа і інтрыгуючы. Дата выхаду пакуль адсутнічае, затое Джейсон Шрайер з Bloomberg сцвярджае, што гульня ў распрацоўцы ўжо каля 6 гадоў, так што доўга марынавацца не давядзецца. Інсайдары цэляцца ў 2027. Карацей, шуму шмат, але мне здаецца, што менавіта такі рызыкоўны крок серыі і быў патрэбны. Пабачым, ці пагодзіцца са мной інтэрнэт. Спойлер, не пагодзіцца, але мне і пляваць. Калі God of War на тым самым State of Play папракалі за залішнюю мяккасць і марвелаўшчыну, дык наступнаму герою паказа гэта не пагражае ніяк, бо гэта Marvel's Wolverine, гульня пра Расамаху. І вось тут марвелаўшчыны хапае, але мяккасці няма ні грама. Insomniac нарэшце паказала разгорнуты геймплей свайго эксклюзіва для PlayStation 5 пра Расамаху. У роліку Логан высочвае след у раёне, набітым кібернетычна ўзмоцненымі ворагамі, якія выкралі морлакаў, групу падпольных, у прамым і пераносным сэнсе, мутантаў. Пачынае ціха са стэлс-забойстваў, а потым выпускае кіпцюры на поўную. Брутальны блізкі бой, адаманты наскрозь, і паступова напаўняецца шкала лютасці. Па дарозе да Логана далучаецца Джин Грэй, яна таксама ратуе морлакаў, разам яны выконваюць кааператыўныя розныя дабіванні. Далей пагоня за калоннай, дзе Расамаха скача з машыны на машыну, малоцячы кнопку квадрат, каб запусціць свой знакаміты фактар загаення. Дата выхаду 15 верасня 2026 года, эксклюзіўна на PlayStation 5. На ПК не чакайце, Sony цяпер трымае ўсе свае сюжэтныя сінглплеер гульні на PlayStation і адпускаць іх не збіраецца. Распрацоўшчыкі далі вялікае інтэрв'ю выданню IGN, там Майк Дэлі і Маркус Сміт расказалі, як уся гэтая жорсткасць уладкавана знутры. Па-першае, гэта свядома М-рэйтынгавая, то бок бязлітасна жорсткая, дарослая гульня, так яе апісваюць самі аўтары.
Расчляненне ёсць не толькі ў катсцэнах, але і ў баі, калі ты праломіш абарону ворага ці правядзеш нейкі асабліва брутальны прыём, то Логан можа адсекчы канечнасць, а для тых, каму такое не панутры, ёсць асобная опцыя адключэння крыві і кішак. Цэнтр баявой сістэмы, тая самая шкала лютасці, любыя ўдары патроху яе напаўняюць, забойствы дадаюць адразу цэлыя кавалкі. Чым вышэйшая лютасць, тым мацнейшыя камбіны, але на піку яна пачынае хутка згасаць. Таму гульня літаральна штурхае цябе ў агрэсію. На самым версе шкалы Логан уваходзіць у дзікі рэжым з крытычнымі ударамі. Гэта калі ён з усёй сілы насаджвае ворага на кіпцюры. Эфектна, але лютасць у гэтым стане сцікае імгненна, так што мэты даводзіцца выбіраць з халоднай галавой. Распрацоўшчыкі патлумачылі, як у іх свеце наогул можна забіць расамаху, адказ спыніць яго сэрца. Калі Логан атрымлівае занадта шмат пашкоджанняў, ягоны фактар загаення перагружаецца, сэрца спыняецца і ўсё, ён памірае. Выратаваць можа толькі лютасць. Калі яе досыць, выкід адрэналіну перазапускае сэрца і дае лячэбны рывок назад у бой. Адыграеш яго добра, вернешся з большым запасам здароўя, але лютасць спаліш дашчэнту. На пытанне журналіста, ці можна, разрэзаўшы Логана напапалам, атрымаць двух расамах, аўтары толькі засмяяліся, але прызналіся, што менавіта такія фанацкія спрэчкі і вызначылі, якую версію рэгенерацыі ўрэшце ўзяць у гульню. Пашкоджанні, дарэчы, не дэкарацыя. Раны на целе Логана ў рэальным часе адлюстроўваюць ягонае здароўе і зажываюць проста на вачах, калі бой скончаны. На целам расамахі, кажуць, папрацавалі асобна і уважліва, каб яно праўдападобна трымала ўдары з усіх бакоў. Цяпер пра форму гульні, і тут галоўнае адрозненне ад Чалавека-павука – гэта не адкрыты свет і не пясочніца. Insomniac свядома зрабілі лінейную сюжэтную прыгоду, шчыльную, як комікс, з пэйсінгам амерыканскіх горак, затое падарожжа глобальнае. Логан матаецца па ўсім свеце ў пошуках свайго мінулага. Стэлс тут апцыянальны, дзе хочаш пройдзешся ціха, дзе хочаш улезеш у бойку напралом, тым больш што ціхія забойствы загадзя напампоўваюць шкалу лютасці, якая ў гэтым выпадку не згасае. Саюзнікі ў Логана розныя, і гэта бадай самае смачнае. Джин Грэй дзейнічае самастойна, але побач з табой адкрывае ворагаў для хуткіх дабіванняў і дапамагае тэлепатыяй у стэлсе. І трохі сюжэтнага кантэксту. Гісторыя арыгінальная. На пачатку Логан, ён былы ўдзельнік каманды X, які некалькі гадоў прападаў невядома дзе. А цяпер вярнуўся з місіяй дапамагаць мутантам па ўсім свеце. Аўтары абяцаюць эмацыйна глыбокую драму з паваротамі ў духу перамагаючы прайграеш, прайграючы перамагаеш. Гуляем увесь час толькі за расамаху, без пераключэнняў на іншых герояў. І так, дзеянне адбываецца ў той самай зямлі 1048, што і ў выпадку са Спайдерменам ад Insomniac. Але ніякіх красовераў не будзе. Чалавек-павук тут не з'явіцца. Ну і вішенька, на пытанне, ці зможа расамаха будзе выпусціць адзін толькі сярэдні кіпцюр, Маркус Сміт сумна адказаў: на такое кнопак на геймпадзе не хапіла. God of War і расамаха гэта галоўнае, але зусім не ўсё, што Sony высыпала на State of Play. Рэшта прэзентацыі гэта яшчэ добрая гадзіна трэйлераў, датаў і анонсаў. Нешта паказалі ўпершыню, нешта проста нарэшце займела дату. Прабягуся хутка, бо інакш мы тут прасядзім да наступнага State of Play. Пачнём з тых, хто вяртаецца з мінулага. Capcom прывезла новы трэйлер анімуша Way of Sword. Выхад 25 верасня, але дэма ўжо ляжыць на PlayStation 5, а таксама на ПК. Можна памацаць самім. Ubisoft нечакана анансавала Rayman Legends Retold, перавыданне свайго платформера 2013 года з прыкметна падцянутай графікай. Рэліз 1 кастрычніка. А самы тлусты прывід мінуўшчыны Tomb Raider Legacy of Atlantis – рэмейк самай першай гульні пра Лару Крофт. Яе ўжо паказвалі раней, цяпер ужо паказалі з датай 12 лютага 2027 года. Далей хорар-куток, і ён сабраўся шчыльны. Konami нарэшце назвала дату Silent Hill Town Hall 24 верасня. Гэта адгалінаванне асноўнай лінейкі гульняў серыі Silent Hill. Чакаецца, што будзе такі невялічкі, але страшны і зроблены з душой бадзялік. Туды ж у той самы дзень прызямлілася Control Resonant ад Remedy. Уладальнікі пашыранага выдання атрымаюць доступ на 48 гадзін раней за ўсіх.
штосьці хворае, іл, кровапралітны бадзі-хорар ад першай асобы з акцэнтам на баі, дызайне пачвар і фізіцы. Дзеянне разгортваецца ў гіганцкім даследчым форце, які захапіла нейкая загадкавая сіла, а герой спрабуе выжыць сярод істот пад назвай Aberrations і дакапацца да прычыны заразы. Галоўная фішка – дэталёвая сістэма расчлянення. Ворагаў можна калечыць у рэальным часе, і пашкоджанні відавочна мяняюць іх паводзіны проста ў баі. Цікавы і радавод. Іл – гэта дэбют каманды Team Cloud пад новым лейблам Mantfish Powerhouse. Гэта значыць аўтараў Atomic Heart. Прычым самі распрацоўшчыкі раней працавалі ў кіно і на тэлебачанні над такімі франшызамі, як Longlegs, Until Dawn і It Welcome to Derry. Адсюль і кінематаграфічнасць карцінкі. Дакладнай даты пакуль няма, цэляцца ў 2027. The Lost Wild, і гэта па сутнасці адказ выдаўца Annapurna Interactive на парк юрскага перыяда. Гераіня Саскія прачынаецца на загадкавай выспе, якая кішыць дагістарычнымі істотамі і мусіць выжыць, разбытваючы яе таямніцы. Галоўнае тут – гульня цалкам пабудаваная на ўцёках, а не на баі. Ніякіх драбавікоў і магіі. Дыназаўры па-сапраўднаму палююць на цябе сярод закінутых даследчых цэнтраў, і выжыванне зводзіцца да таго, каб чытаць іх рухі і паводзіны, адцягваць увагу і своечасова хавацца. Замест скрыптаваных пудзелак студыя робіць стаўку на разумны інтэлект драпежнікаў і павольна нарастаючую напругу. Распрацоўвае ўсё брытанская Great Ape Games. Праект вырас з агульнай любові да дыназаўраў. У студыю на 25 чалавек. Рэліз у 27-м на PlayStation 5 і ПК. І туды ж у 27-й цэліцца Until Dawn 2. Студыя Firesprite робіць працяг, а ў галоўных ролях Дейкер Мантгамер з серыяла Stranger Things і Ніл Ньюбан, той самы Астаріон з Baldur's Gate 3. Каманда добрая. Цяпер тыя, хто прыйшоў біцца. Phantom Blade Zero показала маленькі тызер, а паўнавартасны трэйлер і перадзаказы абяцаюць улетку. Заадно прызналіся ў пераносе. Замест 9 верасня гульня выйдзе 29 кастрычніка. Fighting Marvel Token Fighting Souls прывёз новы геймплейны трэйлер з акцэнтам на каманду злодзеяў. Доктар Дум, Магнета, Зялёны Гоблін і Карнаж. Выхад 6 жніўня. А Ace Combat 8 Wings of Thief узлятае 2 кастрычніка, і за перадзаказ дадуць рэмастер легендарнага Ace Combat Zero The Balkan War. І напрыканцы дзве гульні з аддзела «Гэта наогул што было». Banjo the Chief, дэбютны трэйлер прыквела Dave the Diver, аркаднага сімулятара палявання на рыб і стварэння з іх суш. У цэнтры малады Банчо, той самы легендарны майстар сушы з арыгінала, толькі тут ён яшчэ зялёны, хоць і чорны, але вучыцца. Дзеянне разгортваецца ў 2004-м, за 19 гадоў да падзей Dave the Diver, а герой падарожнічае па Японіі, Карэі, Кітаі і іншых кутках Азіі, ды пераймае кухню мясцовых майстроў. Па геймплеі гэта, як і папярэдніца, гібрид, які адмаўляецца сядзець у адным жанры. Кулінарны сімулятар, РПГ і прыгода адначасова. Гатуем стравы на час, падымаем рэпутацыю рэстаранаў, а паміж тым ловім рыбу і гладзім катоў. Візуал, дарэчы, памяняўся. Піксельную карцінку прыбралі на карысць больш звычайнай. Распрацоўшчыкі асобна хваляцца, што выціскаюць усё з DualSense. З хаптика, адаптыўныя трыгеры, з гіраскопа. Тут імітуюць яны тэкстуру і адчуванне гатавання. Дакладнай даты няма, выхад на PlayStation 5 і ПК. А Stuntman Hollywood ад Saber – гэта вяртанне культавай серыі з PlayStation 2 пасля амаль 20 гадоў прастою. Апошняя частка выходзіла ў 2007-м. Гуляем за маладога каскадзёра, які прабіваецца наверх на здымачных пляцоўках. Выконваем трукі, дрыфт, скокі з рамп, і ўсё гэта на паўшышачкі ад смерці. Паступова становімся самым запатрабаваным каскадзёрам Галівуду. Галоўная фішка – ліцэнзаваны аўтапарк. Гульня зробленая разам з Universal, таму трукі натхнёныя фільмамі і серыяламі кшталту «Фарсаж», «Назад у будучыню», «Рыцар дарог» і «Паліцыі Маямі». А сярод машын, напрыклад, той самы DeLorean. Даты пакуль няма, у распрацоўцы на PlayStation 5, Xbox і ПК.
Вось такі быў гэты State of Play, даволі цікавы і часам нечаканы. Мне спадабалася, шчыра кажучы, спадзяюся, што і вы не засталіся расчараванымі. Рэкламы ў маіх відэа няма, ёсць толькі спонсары, якім я і дзякую. Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь Алексей, Евген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Титкоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза. Дзякую ўсім за ўвагу, пачуемся зусім хутка ў новым выпуску падкаста «Відзік».